пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Чуваць мяне? Нормально все. Можа пачынаць? Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы і гледачы нашага YouTube-канала Радыё Марыя. З вами журналіст Тарас Шчыры. Сёння мы пачынаем новы цыкл праграм. Ён будзе прысвечаны манаскаму руху на Беларусі, манаскім мужчынскім жаночым кангрэгацыям. І сёння мы пачынаем наш аповед, наш цыкл з праграмы, прысвечанай сёстрам-назарытанкам. І сёння ў нашай студыі сястра Кляра Волчак. Хвала Христу. Хвала навеки. Сястра Кляра, ну, па-перше, давайте пачнем, як ваш настрой, як ваши справы, чым зараз жывяце? Справы мае добра, настрой таксама, так што можам пачынаць. Ну, давайте, выдатна. Слухайте, ну, але ж найперш хочу спытаць у вас, як з'явілася гэтае пакліканне, да? Як да вас сапраўды так, я не ведаю, спрацаваў пэўны тумблер, да, калісьці, каб што вы вырашылі, што не буду я працаваць там настаўніцай на заводзе, а я менавіта хачу служыць Богу і пайду ў кангрэгацыю, менавіта канкрэтную да сясцёр-назарытанак. З пакліканнем, мне здаецца, што ў мне было так все вельмі звычайна, таму што нават ніякіх там думак не было, каб працаваць дзесьці ў іншым месцы. Толькі з дзяцінства я памятаю, што як усе дзеці марылі, не ведаю, аб чымсьці там, аб будучыні, я заўсёды толькі аб тым, каб як мага хутчэй вырасці і стаць ужо сястрой законнай, а пазней таксама менавіта пайсці ў кангрэгацыю сясцёр-назарытанак. Напэўна, гэта таксама такая вялікая ласка і дар маіх бацькоў, таму што, як памятаю сябе з дзяцінства, мае бацькі мадліліся, асабліва тата, каб мы, мая родная сястра, таксама сталі сёстрамі. Так, напэўна, гэта такі плён малітвы маіх бацькоў. То бок, нічога такого незвычайнага нібыта не Усё было звычайнае. То нарадзіліся ў пабожнай сям'і, бацькі былі практыкуючымі каталікамі, і гэта вера перадалася да вас. Куды хадзілі? Якая ваша родная парафія? Я нарадзілася ў Шчучыне, на той момант касцёл быў закрыты ў Шчучыне, а тата мой ездзіў кожную нядзелю ў розныя вёскі на мшу святую і забіраў нас з сабою. І таксама былі такія прыгоды, бо ў таты быў матоцык, такі праўдзівы, з каляскаю, але паколькі яшчэ ў мяне была старэйшая сястра і брат, мама, тата, яшчэ і бабуля, і трэба было ўсіх змясціць у гэты матоцык. То мяне запіхвалі ў каляску, тады аж так глыбока-глыбока, я бачыла толькі дзюркі ў гэтай калясцы. Ну і так мы ездзілі на святую мшу, але заўсёды гэта было такое, самае галоўнае выдарэнне з тыдня. А у вас быў такі шлюб касманаўта, ведаеце, як надзяваюць і сядзіць у Не, калясцы? ва ўсіх былі такія нармальныя гэтыя шлёмы, мне такі дзіцячы, як на стройцы. Вось я заўсёды таксама марыла, каб ужо хутчэй вырасці і мець такі праўдзівы. Ну так я разумею, вы вандравалі па касцёлах Шчучыншчыны, всю геаграфію проста вывучалі на гэтых выхадах. Дакладна. І таксама памятаю, што я расла ў касцёлах, бо калі мы вельмі раніцай уставалі, я не паспявала паснедаць, то мама з сабой брала якіясьці там бутэрброды, гарбатку ў банцы, ну то я сядала на якімсьці бакавым алтары ў касцёле і спакойна сабе снедала. Ну як такое малое яшчэ 3-гадовае альбо 4-гадовае дзіця, і для мне гэта было такое натуральнае, так сапраўды касцёл быў маім домам. Наогул, як у Шчучынскім раёне ставіліся, што атрымліваецца, людзям прыходзілася рэальна ад касцёла да касцёла катацца, ехаць, што з суседніх парафій прыязджалі? Ці это была такая сямейная сапраўды атмасфера, людзі, можна сказаць, так прымалі суседзяў, прыходзьце, калі ласка, ці час ад часу казалі, ну, месцаў і так не хапае, тут у нядзелю прыйсці, а вы тут прыязджаеце, едзьце ў другое месца. І паколькі я была на той час яшчэ зусім малой, то я не памятаю, як там людзі рэагавалі. Спадзяюся, што добра, што не было якіхсьці там думак, што замала месца. Але ведаю, што самі ўжо жыхары Шчучыны, яны змагаліся і хацелі, каб быў касцёл аддадзены. І таксама мой тата, ён вельмі шмат намаганняў прыкладаў. З яго апавяданняў ведаю, што нават праваслаўны святар, ён дапамагаў нашым парафіянам, каб як мага хутчэй аддалі касцёл. Ён ім параіў маліцца ўжо не на кладбішчы, толькі каля касцёла, каб таксама ўлады бачылі, якіясьці ўжо там парушэнні былі ў гэтым працэсе. І дзякуючы вернікам, усё ж такі касцёл быў аддадзены. Што было ў тым памяшканні?
да таго, як ён зноў стаў касцёлам? Планавалі зрабіць музей, але нічога не ўдалося. Я памятаю ўжо, як аддалі, мы з татам хадзілі па касцёле, то нават на некаторых бакавых алтарах яшчэ стаялі вазонікі з кветкамі, ўжо з такімі высахшымі, але відаць, што забралі, што ён быў так трохи зруйнаваны, дзесьці там былі памалёваныя, папісаны сцены, але нават усяго яшчэ не змаглі вывесці з касцёла. Не было ясна ўжо фігураў, так, але вось якісь такія моманты яшчэ з таго часу, калі людзі маліліся ў касцёле, яны засталіся. Угу. Хто быў для вас такім прыкладам пабожнасці? Святар, бабуля, бацькі? Найбольшым, напэўна, мае бацькі. Такая была праўдзівая вера, шчырая. І мне здаецца, што для кожнага дзіцяці, якое бачыць свайго бацьку на каленях, а тата мой, ён вельмі пабожны, то гэта такі галоўны прыклад веры. І нават не тое, што прыклад, але гэта такое набліжэнне да Бога. Гэта нават вобраз таго Бога айца, які любіць, і той, які з'яўляецца такім сапраўдным, верным, найлепшым татай. Дзень пачыналі з малітвы і дзень ёй скончвалі. Як пачыналі, то не памятаю, так, бо мама і тата ўставалі раней, каб там падрыхтаваць снеданне, завесці нас у школу альбо ў садок. Можа, па дарозе маліліся часам, але вечарам, напэўна, маліліся. Часамі аж не хацелася, бо ў таты было шмат малітваў, але гэта засталося ў памяці, аднак. Угу. Выдатна, паважаныя радыёслухачы і нашы гледачы ў YouTube-канале Радыё Марыя, калі ў вас ёсць пытанні да сястры Кляры, а пытанні пра сясцёр назарытанак, наогул разнастайныя пытанні наконт веры, то звоніце на нашы кантактныя нумары плюс 375 44 513 73 97. Гэта ўжо А1, а не вилком, калі правільна казаць, і на МТС плюс 375 33 673 09 73. Давайте цяпер паговорым пра кангрэгацыю. Калі ўпершыню бачылі назарытанак вось у сваім жыцці? Калі добра памятаю, то гэта быў мой першы альбо другі клас у школе. Тады ўжо прыехаў да нас працаваць святар з Польшчы, з ордэну піяраў, ксёндз Казімір Войцяк. Ён яшчэ праз нейкі час жыў у нас дома, і мабыць, ён уже запрашаў сясцёр, каб яны прыглядзеліся да працы ў Шчучыне. Не ведаю, з якіх прычын, але сёстры былі праездам праз наш горад і таксама завіталі да нас дадому. Тады яшчэ я так не прыглядалася ім, як сваім будучым сёстрам, але ўжо яны мяне зацікавілі. Якое было вось адчуванне ад гэтых жанчынак у такім неверагодным строю, калі вы іх убачылі ў дзяцінстве? Можа, першыя ўражанні былі не ад назарытанак, толькі ад сясцёр, якія працуюць у Кам'янцы. Там ёсць такая сястра Галена, яна самая старэйшая сястра, у законе завуць сястра Цыцылія. Яна вельмі часта прыязджала ў Шчучын. Мала што я ведала аб яе кангрэгацыі, але вось яе пастава, сама яе бытнасць, яна была такой неверагоднай. Яна сапраўды здавалася як такая святая жанчына, якая прыязджала. Калі яна заставалася ў нас на начлег, то часта тата прасіў, каб мы маглі з ёй памадліцца. Вось яна расказвала там нешта пра святую Фаўстыну. І найбольш яшчэ мне запомнілася, як яна прывазіла такое печыва у выглядзе сэрцаў, і на ім былі напісаныя тэалагальныя цноты. Там была альбо вера, альбо надзея, альбо любоў, і можна было сабе адно выцягнуць. І тады з такой цікавасцю паглядзець, што там напісана. І вось яе такі образ гэтай сястры, ён запаў, мне здаецца, што гэта быў такі вось першы дотык законнай сястры, такой дотык манаства. Угу. Назарытанкі? А назарытанкі яны з'явіліся потым. Як я хадзіла ў 3 клас, яны ўжо пачалі ў нашай парафіі. І для мяне стала, чаму я выбрала ўжо назарытанак, такім натуральным, што гэта кангрэгацыя, якой ёсць усё. І Езус, і Марыя, і Юзеф. Бо як я глядзела кангрэгацыі там з Маці Божай, мне здавалася, добра, ёсць Маці Божая, дзе пан Езус? Такое дзіцячае, што яшчэ было мышленне, але тады оно было для мяне важным. А тут была вся святая сям'я, для мяне гэта была такая паўната, і я адразу з дзяцінства ведала, што гэта мая кангрэгацыя. Нічога сабе, як вызначыліся так рана. Але
Ці стаяў у вас наогул выбар перад вами універсітэт, свецкае жыццё альбо жыццё з Богам, вось жыццё менавіта у кляштары? Ці гэта так вырашана было проста з самага дзяцінства, там у 10 гадоў? Я з гэтым не мела ніякіх клопатаў, таму што сапраўды гэта была такая мая мара ўсяго жыцця, каб як мага хутчэй стаць сястрой, прынесці шлюбы законныя. Выбар быў наконт універсітэту толькі той, што мама моя вельмі хацела, каб я мела закончаны якісьці там універ, каб мець за плеча. Яна ведала, што я з дзяцінства мару быць сястрой, але так на ўсялякі выпадак добра было б мець яшчэ штосьці. І такім пунктам, што пасля школы я ўсё-такі паступіла яшчэ, былі такія словы мамы, што ведаеш, калі ты скончыш што-небудзь, і ў кляштары ты ўжо будзеш такая больш адукаваная, будзеш менш працаваць, а ты ж лянівая з натуры. І можа гэта такія былі смешныя довады, але ўсё ж такі мне так падштурхнулі, і я паступіла на тэалогію на Куль, але там праз 2 месяцы я і так ужо ўступіла ў кангрэгацыю. То бок яго скончылі уже з'яўляючыся сястрой законнай. Так. Давайте пра асаблівасці вашай кангрэгацыі пагаворым. Наогул, адкуль карані, бо я, як зразумеў, заснавала яго сястра полька, але заснаваны ён быў у Італіі. Так. Заснавальніцай з'яўляецца Францішка Сідлійская. Чаму так здарылася, што яна жыла ў Польшчы, а заснавала ў Італіі? Яна ведала і вельмі хацела, каб наша кангрэгацыя была блізка каранёў, блізка з апостальскай сталіцы. Ад пачатку яна адчувала такую лучнасць з касцёлам, менавіта са сталіцай апостальскай. Гэта было для яе вельмі важна. І першымі крокамі, калі яна ўжо ведала, што мае заснаваць гэту кангрэгацыю, гэта была просьба аб благаслаўленні святога Айца. То есть для яе было вельмі важна, каб усё гэта было з такой яўнай Божай волі, якая была бы аб'яўлена праз святога Айца. Таму менавіта ў Рыме і ёсць пачаткі нашай кангрэгацыі. Першы кляштар таксама з'явіўся ў Італіі? Так. А пасля? Пачаткі былі ў Італіі, там сёстры вельмі часта змянялі свае кляштары, бо былі якісьці то дрэнныя ўмовы, то яшчэ нешта. А потым уже сёстры пачалі адкрываць дамы ў Польшчы. Кракаў, Варшава, іншыя дамы. Найперш, якая місія была выбраная для сясцёр у служэнні? Ад пачатку самая галоўная місія было служэнне сем'ям. Яно па-рознаму можа выглядаць. Гэта таксама і служэнне і дзецям, і дарослым. Але галоўнае, што бачыла наша заснавальніца, гэта крызіс сям'і ўжо на тыя часы. Часта здаралася, як і цяпер, што бацькі, яны былі падзелены. Напрыклад, таты выязджалі дзесьці за мяжу, Амерыку, каб шукаць працу лепшую. І такая сітуацыя сям'і была вельмі складаная. Гэта, напэўна, адбівалася і на дзецях, і на самой сям'і. Таму для заснавальніцы было вельмі важна, каб сваёй апекай атуліць менавіта сям'ю, каб яны былі поўныя, каб яны былі з'яднаныя, моцныя панам Богам. Менавіта служэнне сям'і, яно як пачалося, як было, можна сказаць так, заканспектавана і прапісана калісьці у законе кангрэгацыі, так і захаваліся і па сёння. Якія яшчэ моманты менавіта можна вызначыць у служэнні сясцёр назарытанак? Можа, я так пачала не зусім правільна ад служэння сям'і, бо галоўная харызма нашай кангрэгацыі – гэта пашыраць валадарства Божай любові сярод сябе і сярод сем'яў. І гэта вельмі важна, і нашыя настаяцельніцы таксама звяртаюць на гэта ўвагу, што калі не будзе паміж намі добрых адносін і такой сапраўднай любові, то нашае служэнне тады яно не будзе моцным. Вось, таму першае галоўнае заданне наша – гэта будаваць валадарства Божай любові сярод сябе ў нашых супольнасцях, у нашых кангрэгацыях, хоць гэта вельмі складаны момант можа быць, але ад гэтага мы пачынаем. Далей ужо выражаецца пра служэнне сям'і, і гэта такое рознабаковае служэнне, як я ўжо казала. Выдатна, зразумеў. Вы мне падкажыце, сёння на 2019 год
дзе найбольш вось распаўсюджаны рух сясцёр назарытанак, у якой частцы планеты? Найбольш нашых сясцёр цяпер ёсць у Польшчы, там 2 правінцыі, але сёстры ёсць у розных краінах. І ўжо некалькі год мы таксама маем свае супольнасці ў Афрыцы, маем пакліканні з Афрыкі. І дзякуй Богу, што таксама збываецца, можна сказаць, той тэстамент заснавальніцы, каб гэта была міжнародная кангрэгацыя. Угу. Не толькі лакальная, а менавіта, каб ўсё на весь свет разыходзілася дзейнасць. Окей, вы мне падкажыце, як гэта ўсё адбываецца? Глядзіце, сітуацыя, крызіс у сям'і, муж хоча развесціць, жонка таксама. Уже все просто тотальна непаразуменне адно з адной. Як вы дзейнічаеце ў гэтай сітуацыі? Перш за ўсё і галоўная наша зброя – гэта малітва. Кожны дзень усе сёстры назарытанкі моляцца за ўсе сем'і свету. І можа здавацца, што гэта такі мінімум, але калі мы верым у моц малітвы, ну, то ведаем, што яна дзейнічае. Па-другое, гэта простая звычайная дапамога праз размову. Трэцяе, гэта таксама існуе ў нас асацыяцыя святой сям'і, такія спатканні для сямей, там, дзе мы ёсць у розных гарадах у Беларусі, у розных краінах свету. Гэта ёсць, амаль паўсюдна. Сем'і прыходзяць на спатканні, раз у месяц ёсць такая аднадзённае спатканне, канферэнцыя, мша святая, супольная гарбата, там такія размовы розныя. І праз гэта, ўжо маючы лучнасць з намі, калі ўзнікаюць розныя цяжкасці, праблемы, яны проста звяртаюцца для нас, каб паразмаўляць. Часамі тыя святары, которые дапамагаюць у гэтых спатканнях, праводзяць таксама рэкалекцыі, і яны таксама маюць ужо сталы кантакт з гэтымі сем'ямі, да іх можна звярнуцца аб дапамозе. На вашай памяці, магчыма, у вашай практыцы, ці ёсць выпадкі, калі сапраўды атрымалася зберагчы сям'ю, неяк пераканаць, што не трэба скасоўваць брак, а менавіта паспрабаваць яшчэ раз, і гэты раз будзе шчаслівы. Раскажыце, калі ласка. Не ведаю, чи магу так расказваць гэта паўсюдна, але нават не адзін прыпадак такі быў, што сем'і, которые ўжо набліжаліся да разводу. Ўжо часам было так, што тата жыў не са сваёй сям'ёй, праз малітву, праз якіясьці размовы, ведаю, што гэтыя сем'і ядналіся, і потым нараджаліся наступныя дзеткі, і цяпер яны прыходзяць на спатканні шчаслівыя, што не азначае таго, што вось гэтыя спатканні нашыя сем'ямі, яны як такі залог, што ўжо ўсё будзе добра, будзе адзінства, не будзе ніякіх цяжкасцей. Часта ёсць так, што сем'і, которые першы раз прыязджаюць на рэкалекцыі альбо на спатканні, яны потым распавядаюць, што пачынаюць выходзіць, як бы выпаўзаць розныя цяжкасці, праблемы ў сем'ях. Так, але можа гэта таксама добры знак, каб на іх звярнуць увагу і не проста прыхаваць дзесьці гэтыя праблемы, але іх вырашаць. Ці ёсць сярод вас дыпламаваныя псіхолагі, напрыклад? Дыпламаваных няма. То бок такі нібыта практыкі, якія проста па жыцці бачылі шмат выпадкаў і з людзьмі кантактуеце. Думаю, што такое адкрытае сэрца, яно часамі з'яўляецца больш важным, чым дыплом па псіхалогіі, што не азначае таго, што не патрэбная адукацыя. Я думаю, што ў будучыні будуць сёстры, якія таксама змогуць аказаць такую кваліфікаваную дапамогу. Добра. Шмат людзей, ведаю, любяць гэтай гісторыі, па сабе могу сказаць, што пра розныя цікавосткі, вось жыцця менавіта сясцёр, манахаў. Вось цікава хацелася б спытаць у вас, якія абмежаванні у вас ёсць, які у вас статут, як у вас ўсё прапісана, што забараняецца, што дазволена, бо ведаеце, у нас часам ёсць такі вобраз у светскага чалавека пра манаха альбо пра сястру, што людзі, якія жывуць проста ў 4 сценах, нічога не бачаць, толькі б'юць галавою та полы, моляцца і больш нічога не робяць. Галавой, напэўна, не б'емся ў падлогу і выхадзіць можам са сваіх 4 сценаў. Нават цяжка мне сказаць пра якіясьці абмежаванні. Як святы Павел казаў, усё мне дазволена, але не ўсё прыносіць мне карысць. Хіба што і ў нас так ёсць. Ёсць, напэўна, у нас статуты, ёсць канстытуцыі, которые таксама маюць такую прыгожую назву «Права любові». І гэта падкрэслівае тое, што
мы з любові выбіраем гэтыя правілы, і мы паводле іх жывём нашу канстытуцыю. Скажыце, ці забаронена вам карыстацца там гаджетамі там пэўны перыяд? Напрыклад, я ведаю сясцёр, вось, напрыклад, у нас у Гомелі ёсць кангрэгацыя, таксама адна манаская, дык там забаронена і электроннай поштай карыстацца, і сёстры ходзяць тут пачынак раз на 10 гадоў. Не, у нас ужо трохі інакш, таму што мы больш працуем з людзьмі, мне здаецца, што ў наш час гэта штосьці такое нармальнае, толькі на этапах фармацыі пачатковай пастулят навіцят, тады сёстры не могуць карыстацца мабільнымі тэлефонамі альбо поштай, там усё гэта ідзе так з дазволу сястры настаўніцы. Пасля першых шлюбаў сёстры могуць карыстацца, і найчасцей гэта звязана з тымі служэннямі, якія мы маем. То бок у месенджеры таксама сядзіце? Я Фейсбуку. не ведаю, што такое, але... У Фейсбуку маю на ўвазе, Вайбер, WhatsApp. Добра, зразумела. Слухайце, тэма таксама, якую хацелася б закрануць, гэта Беларусь і сёстры назарытанкі, бо вядома, што найперш, чаму, напэўна, і вядомы назарытанкі ў Беларусі, гэта той трагічны выпадак, які адбыўся вось падчас Другой сусветнай вайны вось у Навагрудку, калі 1 жніўня 1943 года былі забіты сёстры вось у гэтым маляўнічым мястэчку Гродзеншчыны. Раскажыце, як наогул, па-першае, яны патрапілі ў Беларусь, сёстры назарытанкі, і што гэта была за трагедыя сапраўды? Першыя сёстры прыехалі ў 1909 годзе ў Гродна. Ужо тады нам аддалі кляштар Брыгіцкі, які да сённяшняга дня ёсць, толькі што цяпер уже мы жывём у іншым доме. І праз 20 гадоў, у 29 годзе наступныя сёстры прыехалі ўжо ў Навагрудак на запрашэнне біскупа Лазінскага. У Навагрудку сітуацыя была таксама, мне здаецца, звычайная. Біскуп запрасіў сёстраў, каб яны заснавалі школу, каб запекаваліся касцёлам. Хаця ўжо на самым пачатку былі як бы такія знакі, што штосьці там будзе незвычайнага. Жыхары Навагрудка так не вельмі цёпла прынялі сясцёр, глядзелі на іх, на такія пастаўныя іх фігуры, казалі, што это такія панны, што яны тут будуць рабіць сярод нас, сярод звычайнага насельніцтва. І толькі, можа, праз год, праз два яны так больш ці менш прызвычаіліся да сясцёр, распазналі, што гэта такія звычайныя, простыя, адкрытыя на іх таксама сёстры, звычайныя людзі. Вось, і ў гэтыя першыя гады, калі было так вельмі цяжка, былі таксама праблемы з домам, дзе мелі жыць сёстры, тады генеральная настаятельніца на вось гэтыя на пісьма сясцёр, дзе яны ўсё апавядалі, напісала, што вам трэба тут застацца. Трэба трываць, таму што тут даканаюцца вялікія справы. Можа, прачуваючы, а можа, проста так напісала адказ на пісьмо сясцёр, але вось гэта ўжо як бы было такім прароцтвам. Сёстры засталіся, выконвалі свае абавязкі. І так паціху даходзілі да гэтай святасці, якую пацвердзілі потым сваёй мучаніцкай ахвярай. Вядома, што адбылася беатыфікацыя вось у 2000 годзе папам Рымскенам Павлом II. Але як і шануюць у свеце памяць пра гэтых сясцёр? Зразумела, што Беларусі шануюць Наваградку, у Польшчы таксама шануюць, а як у свеце? Усюды там, дзе ёсць нашыя сёстры, яны пашыраюць культ мучаніц. Ведаю, і ў Амерыцы, і ў Аўстраліі. Бо гэта такая неад'емная частка нашай кангрэгацыі. Таму, дзякуючы сёстрам, таксама і распаўсюджваецца. Усё ж такі, на мой погляд, незвычайная нават для вайны была сітуацыя, калі б, прабачце, мужыкі проста расстрэльвалі жанчын, якія, насамрэч, не нясуць ніякай бяспекі. Гэта ж, прабачце слова, не шахідкі, якія могуць дастаць там аўтамата і пачаць страляць. Гэта звычайныя жанчыны, якія моляцца Богу за ўсе душы ўсіх, безабаронныя перад вайной найперш. Што вось, мне цікава, як вы гэта ўсё пра сябе прапусцілі, якая ваша рэфлексія пра гэтую трагедыю і пра гэтых сясцёр? Напэўна, тут
адбылася вось гэтая вымена, што сёстры маліліся і прасілі у Пана Бога, калі патрэбная ахвяра, то хай мы загінем лепш, ніж тыя людзі, якія маюць сем'і. Сёстры, яны разам, яны ўсёй супольнасцю згадзіліся і ахвяравалі сваё жыццё. І Пан Бог бачыў іх чыстыя сэрцы, напэўна, чыстыя намеры, і таму прыняў гэтую ахвяру. І калі глядзець чыста па-чалавечы, ну, то сапраўды гэта такое бессэнсоўнае выдарэнне. Калі па-божаму, то гэта вось той момант, калі адзін чалавек за другога дае сваё жыццё, таксама як Пан Езус. А цікава, я ўпэўнены, што ў гэтых сясцёр захаваліся продкі, таксама нейкія далёкія сваякі. Ці часта прыязджаюць у Наваградак, напрыклад, убачыць тую мясціну, дзе служыла іх сваячка, напрыклад, альбо проста сястра вось па веры з-за мяжы. Сёстры, которые там працуюць на Навагрудку, напэўна, больш змаглі прасказаць, але цяпер, як мы былі на гадавіну расстрэлу сясцёр, былі родныя сястры Раймунды нашай, і быў такі, цікавы момант, яны нават прывезлі яе фотаздымкі яшчэ з дзяцінства. Я мела шчасце з імі ехаць у адной машыне, яшчэ і бачыць гэтыя фотаздымкі, і таксама ахвяравалі бялізну, на которой ужывала сястра Раймунда. Такую прастыню, відаць, што старую, вось. Гэта тыя моманты, якія паказваюць, што і яны цэняць сабе, тое, што з іх сям'і ёсць святыя, і таксама дзеляцца гэтым з усімі. Это, то бок, як такі, што музейны каштоўны экспанат. Нават больш уже як рэліквія. Ужо як рэліквія з 2000-го года, калі вытаць. Слухайце, але не падаецца вам, што вось зараз, час, калі, напрыклад, у нашым свеце ідзе такі крызіс хрысціянства ў Еўропе, асабліва заходняй, Беларусь, напэўна, крышку сітуацыя іншая, але ўсё гэта ўсё роўна можа нагадваць, як вось сёстры прыйшлі ў Навагрудак, і калі на пачатку паглядалі так вось з недаверам, нібыта як тыя паненкі, якія прыйшлі, як будуць да нас ставіцца. Ці было вось першыя крокі вашай менавіта працы, і служэнню кангрэгацыі, такое адчуванне, калі вы пачалі таксама служыць, што вось прыходжу да людзей, я бачна такая вось насцярога. Асабіста я ў сваім служэнні з такім не спатыкалася, таму што сваю паслугу я распачала таксама ад Навагрудка, што праўда, але людзі, которые да нас прыходзілі, з которымі я спатыкалася, яны былі вельмі так пазітыўна настаўлены. Людзі, которые сапраўды шукалі Пана Бога, якойсьці дапамогі, нават бацькі, якія прыводзілі дзетак на катэхезу. Хаця, думаю, што ў сённяшнім свеце гэта цалкам магчымае такое настаўленне. Спачатку такое недаверлівае, а потым яно ўжо так паціху змяняецца. Ўсё ж такі задам яшчэ адно пытанне на гэты конт. Сёстры і браты звычайна жывуць у кляштарах, калі ёсць памяшканні, хапа людзей. Калі няма кляштара, называецца, можна сказаць, кватэра. Якое сапраўды вас стаўленне і самыя дзіўныя выпадкі можаце распавесці, калі чалавек сустракаў сярод новых суседзяў незнаёмага чалавека ў чорнай апранасе, разумееце, з белым прыгожым каўнерыкам? Тут такое першае было смешнае ў Мінску. Мы засяліліся ў мінулым годзе ўжо ў верасні ў новую кватэру. І праз нашых суседзяў, суседзі распавялі гэта парафіянам, і ўжо потым мы даведаліся, што адна кабетка хіба з 6-го паверху пыталася, а што гэта за две такія жанчыны ў чорным у нас пасяліліся, невядома чым займаюцца, да іх дзеці прыходзяць. Вось, але таксама смешна, што баялася падысці сама да нас, але потым мы заўважылі, што яна так доўга затрымоўвалася на першым паверсе, нібыта там штосьці шукала, так каб на нас прыглядзецца бліжэй, але так распачаць размову баялася. Вось. Таксама смешны выпадак быў у Лідзе, там такія ўжо больш сёстры даўжэй жылі ў кватэры, больш такія знаёмыя гэтыя суседзі былі, але таксама іх такое стаўленне было цікавае, бо калісьці кабетка прывяла з 4-го паверха да нас бамжа і кажа, а вы да іх званіце, яны напэўна вас пакормяць. Упусціла сама, але прывяла да нас. Але гэта таксама такі добры знак, што маюць надзею на тое, што сёстры, аднак, не прагоняць, толькі адкрыюць сваё сэрца і свае дзверы. Ці ёсць адчуванне, што людзі сапраўды ідуць да вас адкрыта, ці
часам кагосьці прыходзіцца проста хапаць, так і вось казаць: паслухай, ты робіш нешта не так у гэтым жыцці. Такое таксама здараецца. Але гэта больш ужо залежыць не ад таго, з кім гэты чалавек размаўляе, толькі што ў ім там адбываецца ўнутры. І можа быць закрыты на ўсялякую дапамогу. І неважна, чи гэта будзе сястра, чи гэта хтосьці будзе з яго родных, блізкіх. Няма розніцы. А на гэты момант дзе працуюць у Беларусі сёстры назарытанкі? Галоўны наш дом знаходзіцца ў Гродні. У Гродні маем две супольнасці. Адна ў доме правінцыяльным, адна пры куры біскупа. Сёстры таксама ёсць. Другі такі большы дом, гэта ў Навагрудку. Там вось кляштар, які застаўся ад сёсцёр мучаніц яшчэ. І такія маленькія ўжо супольнасці у Лідзе, у Мінску. У Мінску таксама маем две супольнасці. Адна пры нунцыятуры, адна нашая пры парафіі. У Івенцы, у Маладзечні, у Буцлаве. Ну, спадзяюся, што нікога не забыла. Пастаянная прысутнасць, калі жывуць сёстры і працуюць, не проста даязджаюць кудысьці ў парафію, а працуюць менавіта. А дзе ў Мінску вас можна ўбачыць і з вамі пазнаёміцца, калі ў нашых слухачоў і гледачоў узнікла такая менавіта патрэба? Мы ўжо 3-й год нясём сваё служэнне ў парафіі святога Яна Евангеліста і Максіміліяна Кольба на Кунцаўшчыне. Таму запрашаем і на спатканні сямей, і на катэхезу. Ну і проста можна прыходзіць да нас у госці. Выдатнае апошняе пытанне ўсё ж такі, сястра Кляра. Ну, пытанне, напэўна, ўсё ж такі звычайнае, але я ўпэўнены, у кожнага чалавека на працягу ягонага жыцця яно можа ўзнікаць. Ніколі не сумняваліся ў тым выбары, які вы зрабілі, і менавіта пайшлі ў гэтую кангрэгацыю сясцёр назарытанак? Ніколі не было думак пра тое, што магчыма нешта ў сваім жыцці зрабіла не так, ці гэта сапраўды пацвердзілася тое, што гэта мой адзіны правільны выбар у гэтым жыцці? У мяне не было сумніваў ніколі, што маё месца ў кляштары, але аб тым, што гэта Назарэт перад вечнымі шлюбамі, я ўсё ж такі сумнявалася і думала пра закрытую кангрэгацыю. Але, дзякуй Богу, была такая магчымасць паехаць туды, і прабыўшы там 3 тыдні, я зразумела, што ўсё ж такі Назарэт гэта маё. І дзіўна, што менавіта супольнасці мне не хапала. Хоць жыццё ў супольнасцях таксама, як у сям'і, но часамі вельмі складанае, і з сёстрамі часам складаныя адносіны. Але вось менавіта маіх сясцёр мне тады вельмі не хапала. І я з такой радасцю і упэўненасцю вярталася, што вось гэта мая сям'я, у которой я ўжо як бы узрасла, і далей я да яе належу, і гэта маё месца, і тут я шчаслівая. Дзякую вялікі, сястра Кляра. Застаецца напрыканцы толькі нагадаць, што з вамі быў журналіст Тарас Шчыры, сястра Кляра Волчак, якая прадстаўляе кангрэгацыю сясцёр назарытанак, і наш новы праект, які мы распачалі менавіта сёння, пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Да новых сустрэч. Пакідайце, калі ласка, свае каментары, свае пытанні, каго прывесці да нас наступным разам, будзем размаўляць і будзем прыслухвацца да вашага меркавання. З Богам! Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.